Гомельскому областному радио 80 год. Говорить Гомель. У эфире программа Гомельскому областному радио 80. Перед микрофоном автор и ведущий Михаил Болсун. Сёння мы працягнем размову аб развіцці радыёсувязі на Гомельшчыне. У першыя гады пасля Вялікай Айчыннай вайны курс быў узяты на стварэнне шырокай сеткі праваднога радыё, будаўніцтва калгасных радыёвузлоў. Кожны год іх у строй дзеючых уступала ўсё больш і больш. Калі, скажам, у 1945 годзе мясцовае радыёвяшчанне было арганізавана ў 10 раёнах вобласці і налічвалася толькі 7 тысяч радыёкропак, то праз 10 гадоў іх колькасць дасягнула 100 тысяч. На той час было ўжо радыёфікавана 207 калгасаў, з якіх 109 мелі ўласныя радыёвузлы. Менавіта тады прыйшло радыё і ў маю вёску, што на Чачэршчыне. На вуліцах устанавливали драўляныя слупы, з'явіліся манцёры, яны нацягвалі дрот, рабілі адводы ад лініі да хат. Панавала незвычайнае ажыўленне. Мы, хлопчукі, не адыходзілі ад манцёраў, назіралі, як яны спрытна на металічных кіпцюрах лазілі па слупах, прывязваліся ланцугамі ад спецыяльных рамянёў і рабілі сваю справу. Мы ахвотна падносілі ізалятары, крукі да іх, а взамен у потайкі ад бацькоў манцёры прылажвалі да нашых бахілаў гэтыя самыя кіпцюры і дазвалялі крыху узняцца па слупе. Пачуццё было такое, быццам ты зрабіў надзвычай важнае для сябе адкрыццё. І вось у хатах загаварыла радыё. І старыя, і малыя цягнуліся да дынамікаў. Цяпер такія дынамікі можна пабачыць толькі ў музеі. Чорная, шчыльная, спецыяльна апрацаваная папера ў форме конуса, невялікае прыстасаванне на металічнай пласціне, ручка для рэгуліроўкі гучнасці. Вось і ўвесь апарат. А якой прыцягальнай сілай валодала гэта рэч? Са з'яўленнем радыё вёска нібы набыла другое дыханне, свежы струмень абудзіў пачуцці людзей. Яны ахвотна слухалі навіны, канцэрты вядомых спевакоў. Памятаю, асаблівай папулярнасцю у вяскоўцаў у той час была Лідія Русланова. Яе знакамітая песня «Валёнкі» раз-пораз гучала в эфіры. Валенки, да валенки, ой, да не подшиты старенькие, нельзя валенки носить, не в чем к миленькой сходить. Валенки, валенки, эх, не подшиты старенькие. Вось гэта голас, вось гэта песня дзяліліся ўраджаннем жанчыны, калі сустракаліся раніцай каля калодзежа. Трэба адзначыць, што студыя Гомельскага радыёкамітэта з'явілася таксама школай выхавання для многіх тутэйшых талентаў мастацтва і культуры. У пасляваенныя гады тут атрымалі прызнанне кампазітар Грыгор Пукст, балалаечнік Траяновскі. Пры дапамозе радыё Азершчынскі хор Рэчыцкага раёна пад кіраўніцтвам Тацяны Лапацінай стаў вядомы далёка за межамі Беларусі, а пазней Тацяна Карнеевна была удастоена звання заслужанага дзеяча мастацтва СССР. Але вернемся зноў у тагачасную вёску. Памятаю, што радыёвузел у нашым калгасе, як мабыць і паўсюдна, выкарыстоўваўся не толькі для трансляцыі перадач з Масквы і Мінска. Мясцовая радыёлінія была надзейным памочнікам для калгасных спраў. Раней, каб размеркаваць працу на дзень, брыгадзіры абыходзілі двары і давалі нарады. Пазней для гэтага збіраліся на брыгадных дварах. Гублялася нямала часу. Са з'яўленнем радыёвузла справа спрасцілася. Брыгадзіры складвалі спісы калгаснікаў, указвалі віды работ на наступны дзень. Вечарам супрацоўнік радыёвузла зачытваў яго. Людзі загадзя ведалі, чым будуць займацца заўтра. Нават калі хто і не пачуе, сусед падкажа. Практыкавалася ў нашым калгасе трансляцыя справаздачна-выбарчых сходаў праз радыёвузел. У той час яны выклікалі вялікую цікавасць. Клуб нават не ўмяшчаў усіх жадаючых прысутнічаць. А тут ставілі мікрафон прама ў зале і слухай дома, што адбываецца на сходзе.
Так я, як і многія іншыя, упершыню пачуў радыёслова ў прамым эфіры. Лёс нібы знарок знаёміў мяне з рознымі жанрамі, рыхтаваў да прафесійнай радыёжурналістыкі ў будучым. Вось на сёння і ўсё. Пішыце нам пра цікавыя факты, звязаныя гісторыяй абласнога радыё, на адрас паштовы індекс 246 050, Гомель, Пушкіна 8, або тэлефануйце 77 61 16. Чакаем вашых водгукаў. Да сустрэчы в эфіры. Для вас працаваў журналіст Михаил Болсун. Гомельскому областному радио 80 год.